Ірка піша у менту пра жыццёвыя мукі, пра суседку калатоўку, пра свае навукі, пра дыплом, што мае, непросты дактарскі, што яго хавае ад шкадлівай вёскі. Быццам сын хрышчоны, злодзей недарэчны, украў цвік свянцоны, ды іншыя рэчы, сярод якіх сшытак, дзе праўду пісала, сцягнуў недабітак, і жаба прапала. Піша нема, плача па дварэ, лятае жабай у градах скача, уладу праклінае, хай іх пакараюць, бо куды там варта. Усё паўкрадаюць, пустой стане хата. Ірка піша у мянтоўку пра жыццёвыя мукі, пра суседку калатоўку, пра свае навукі.